Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечерня Віцебська». Всім добрий вечір, Сержук, як завсёды рады цябе бачыць. То ўзаемна. Ну вось набліжаецца да нас яшчэ адно свята, без якога ўжо немагчыма уявіць нашу гісторыю. Ну, конечно, напярэдадні свята перамогі 9 мая мы працягваем наши курсы по гісторыі Віцебскай, і сёння мы будзем размаўляць пра трагічныя старонкі жыцця нашага горада і яго жыхароў. З чаго ўсё пачыналася, якімі былі першыя дні у Віцебску, акупацыя, дзеці, пра ўсё гэта сёння і даведаемся. Яшчэ раз добрый вечар, і будзем знаёміцца з нашымі гасцямі. Ну, аднаго госця я ўжо не ведаю, ці варта ўвогуле прадстаўляць. Гэта Дзяніс Юрчак, кандыдат гістарычных навук, дацэнт, наш кіраўнік, скажем так, па гістарычных звестках. І Вераніка Бездель, кандыдат гістарычных навук, загадчык кафедры правазнаўства і сацыяльна-гуманітарных дысцыплін Віцебскага філіяла універсітэта МІЦО. Так? Добрый день. Добрый день. Вечер уже у нас. Так, вечер. Ну, я думаю, что пачнем з таго, як пачыналася вайна, першыя дні, што было з Віцебскім, што было з яго жыхарамі, і потым... Ну, наконт першых дзён, у прынцыпе, увогуле пра абарону Віцебска можна асобную перадачу рабіць, што, я думаю, у перспектыве і трэба зрабіць, тым больш, што спецыялісты па гэтым пытанні у нас ёсць, але наколькі народ, наколькі жыхары Віцебска ўвогуле ўспрынялі гэтыя падзеі у сувязі з нападзеннем фашысцкай Германіі на Савецкі Саюз, я думаю, можна вельмі добра адлюстраваць проста ва ўспамінах непасрэднага ўдзельніка тых падзей, таму што прыйшлося калісьці перапісвацца з студэнтам гістарычнага факультэта Віцебскага дзяржаўнага педінстытута імя Сергея Мироновича Кірова калісьці. І вось ён успамінаў, і, у прынцыпе, ён даслаў свой артыкул, які быў апублікаваны ў газеце «Гомельскі універсітэт», таму што гэты наш студэнт потым дарос да прарэктара Гомельскага дзяржаўнага універсітэта. Імя Францыска Скарыны, гэта Георгій Савіч Евдакіменка, чалавек, ветэран вайны, які, дарэчы, некалькі гадоў таму толькі памёр і пакінуў даволі значны след у гісторыі Гомельшчыны, у першую чаргу. Але, ну, вельмі цікавая інфармацыя. Наконт адносінаў. Нас, студэнтаў Віцебскага педінстытута імя Кірова, вайна застала ў перыяд экзаменацыйнай сесіі. Для мяне і маіх таварышаў па вучобе гэта была 6-я сесія, якая закончыла 3-й год навучання на факультэце. Раніца 22 чэрвеня для Віцебска была звычайнай, спакойнай. Нішто не нагадвала бяды. Мы, студэнты, рыхтаваліся да здачы чарговага экзамена ў чытальных бібліятэкі, у пакоях інтэрната, натуральна ў поўнай цішыні, з выключанымі рэпрадуктарамі. І большасць з нас толькі ў сярэдзіне дня даведалася па радыё, што выступаў Молатаў, што пачалася вайна. У 15 гадзін агульнаінстытуцкі мітынг. Настрой ва ўсіх адзін. Ваюем. Дадзім немцам перцу. Хутчэй у ваенкамат, у армію, у бой. Дырэктар, дэканы заклікаюць да спакою, да працягвання экзаменаў і залікаў. Якія экзамены, якія залікі? А тут яшчэ чарговы залік па нямецкай мове. Не будзем здаваць, прынцыпова, няхай немцы вывучаюць нашу мову. Вечар. Першая бамбёжка Віцебскай, першая нечаканасць. Над зацямненнем горада ўсё неба ў ракетах, якія ўказваюць на асноўныя аб'екты бамбёжкі для нямецкіх лётчыкаў. Аказваецца, у нас у тыле ворагі. З раніцы 23-го усе каля ваенкамата. Нас з прыпіснымі пасведчаннямі ніхто не жадае слухаць. Не перашкаджайце працаваць, не паспяваем прызываць абучаны састаў. Працягвайце вучобу, працуйце. І раптам усіх камсамольцаў выклікаюць у гарком ЛКСМБ. Ура! Нас мабілізуюць на барацьбу з ракетчыкамі. Вечарам жа першае заданне. Групамі па 5-6 чалавек патруляваць па вуліцах горада. Усе вуліцы ацэплены камсамольскім патрулямі. І адразу ж злоўлены некалькі ракетчыкаў, здадзены ў ваенкамат. Адзіная цяжкасць. Зброі ў нас няма, а ў дыверсантаў могуць быць і не толькі ракетніцы. Аднак настрой баявы. Паветраныя трывогі адна за адной, днём і ноччу. Ужо ў ноч на 25 чэрвеня над горадам не з'явілася ні адна ракета. Наша перамога, хаця маленькая, але перамога. Пазней даведаліся, што так 5-я калона ў нас не прайшла, як гэта было ў іншых краінах Еўропы. А што ж да экзаменацыйнай сесіі? Разважлівасць і тут узяла верх. 26 чэрвеня паспяхова здалі залік па нямецкай мове.
27-го абаранілі першую педпрактыку. Здалі экзамен па Канстытуцыі ССР. Вучэбны план 3-го курса быў выкананы поўнасцю. Разам з ім быў здадзены экзамен на вернасць радзіме і свайму народу. Георгій Савіч Еўдакіменка. Вось той тэкст, які даволі каларытна паказвае ўвогуле сітуацыю. Адлюстроўвае сітуацыю і стаўленне жыхароў, так? Да. І стаўленне жыхароў. Дарэчы, яшчэ адзін цікавы факт. Георгій Савіч, на вялікі жаль, пасля вайны ён не змог закончыць наш універсітэт, таму што з яго курса нікога не засталося. Ці іх было некалькі чалавек, яму проста прапанавалі пачакаць 3 гады і аднавіцца ўжо на 4-й курс. Ён гэтага не зрабіў, ён аднавіўся ў іншай навучальнай установе. Самае цікавае, што аднавіўся ён на аснове сваёй заліковай кніжкі, якую ён пранёс усю вайну. Таксама вось паказалі. На гімнасцёрцы пры 2 раненнях, інвалід вайны, але як такая значная падзея. А вось большасць жыхароў, усе ж верылі, што гэта хутка скончыцца, што вайна некалькі дзён працягнецца і ўсё, і Чырвоная армія з гэтым скончыць, пераможа. І таму усе верылі так, што гэта будзе недоўга. Ну, сапраўды можна сказаць, што настрой быў такі, чаму многія і не паехалі ў эвакуацыю, таму што многія думалі, што вайна ненадоўга. Усе спадзяваліся, што Чырвоная армія ўрэшце дасць бой немцам, хаця ў іх бліцкрык быў і разлічаны на тое, каб максімальна сціслыя тэрміны прабіцца як мага глыбей у тэрыторыю Савецкага Саюза. Гэта была не толькі вера, але і пэўная канцэпцыя генеральнага штаба, якая прадпісвала хуткую перамогу, перанос вайны на чужую тэрыторыю, малой крывёю, і гэта актыўна прапагандавалася праз фільмы, кінастужкі, праз дзіцячую літаратуру, праз песні. Карацей кажучы, гэта быў і агульны настрой, і агульная такая ідэалогія, можна так сказаць. Таму і верылі да апошняга, што і да Віцебскай, не дайдуць, і хутка іх спыніць. Гэта ж Віцебск далёка, так? Конечно. А хто на той момант колькі ўвогуле была колькасць насельніцтва ў Віцебску? Ну, перад вайной колькасць насельніцтва каля 180 000 чалавек. Таму лічбы значныя, але калі параўнаць, у іншыя гарады таксама былі вельмі заселены. У нас многія раёны па сённяшні дзень, можа, нават не выйшлі на даваенныя. Ну, праўда, трэба ўлічваць, зноў ж такі, тое, што зараз 21-е стагоддзе, і зараз усё ж такі сельская гаспадарка не патрабуе такой вялікай колькасці насельніцтва. Тут крыху іншыя ўжо умовы. Але Віцебск даволі буйны прамысловы цэнтр і адміністрацыйны цэнтр на той момант. А мы можам зараз назваць, прыкладна, як падзялялася насельніцтва Віцебска на якія нацыянальнасці, таму што нам гэта дапаможа пазней. Ну, нацыянальнасці былі розныя. Акцэнт, канешне, варта зрабіць на тым, што сярод жыхароў Віцебска яшчэ з 19 стагоддзя значную колькасць складалі прадстаўнікі яўрэйскай нацыянальнасці. У гэтым, пэўна, асаблівасць у параўнанні з сучасным часам. На вялікі жаль, дакладных лічбаў з сабою няма, хаця, можа, ўжо далёка не палова, як было раней, каля паловы, крыху менш, улічваючы колькасць тых жа выхадцаў сельскай мясцовасці, якія патрапілі ў горад у 20-30-е гады. Але ўсё роўна вось гэты працэнт яўрэйскага насельніцтва быў вельмі значны. Проста зараз прыходзіць на розум крыху іншыя лічбы. Гэта да вайны, наколькі зараз памятаю, у нас яўрэі складалі ў агульнай колькасці насельніцтва Беларусі каля 12%. Пасля вайны менш аднаго. Гэта да пытання адносна мэтанакіраванага генацыду з боку фашысцкай Германіі ў адносінах якраз. Ну так, мы можам казаць увогуле пра тое, што падчас акупацыі ў Віцебску больш за ўсё, скажам, тычылася гэта яўрэйскае насельніцтва. Палітыка генацыду? Так. Ну, канешне, немцы і адміністрацыя мясцовая, акупацыйныя ўлады, канешне, іх палітыка была разлічана ў тым ліку на вынішэнне яўрэяў, не толькі, так? Але гаварыць аб тым, што толькі да гэтай нацыянальнай групы нельга. У цэлым палітыка генацыду як фізічнага вынішэння, яна тычылася і славян, і беларусаў, і вядомы план Остр спрацаваны, і потым, які удакладняўся некалькі разоў на працягу вайны вялікай адчыннай.
на мэце меў не толькі знішчэнне яўрэяў, але і славян, і вялікай колькасці палякаў, і рускіх, беларусаў, украінцаў. Маса насельніцтва яго вылічвалася мільёнамі. Не тысячамі жыхароў, а мільёнамі. Ну і да гэтага ж дадаць трэба створаную сістэму акупацыйны рэжым сам увогуле, які разлічваў і меў на мэце зноў жа стварэнне такіх умоў, выніку якіх будзе павышацца смяротнасць гэтага грамадзянскага насельніцтва не толькі праз створаныя лагеры на тэрыторыі Віцебска, гета і іншыя месцы прымусовага ўтрымання грамадзян, але і прымусовая праца, карткавая сістэма з забеспячэннямі прадуктамі харчавання, адсутнасць медыцынскай дапамогі. Гэта ўсё можна аднесці у тым ліку да праяўлення палітыкі генацыда. Ну а можа мы агучым пра сумна вядомую пераправу яўрэйскае насельніцтва на правы бераг Дзвіны. Ну, гэта як частка агульнай палітыкі генацыду якраз у дачыненні да яўрэйскага насельніцтва, хаця, як прагучала, канешне, агульная нацысцкая палітыка, яна была скіравана супраць усіх, таму што план увогуле прадугледжваў, колькі насельніцтва павінна застацца ў кожным канкрэтным населеным пункце. І колькі там павінна з'явіцца нямецкіх каланістаў, усе астатнія разглядаліся як абслугоўваючы апарат для канкрэтных каланістаў. А наконт пераправы гэта і ўвогуле палітыкі генацыду ў адносінах да яўрэйскага насельніцтва на тэрыторыі Віцебска. З аднаго боку, з гэтага можна рабіць асобную перадачу, але з другого боку гэтага абысці ніяк нельга, таму што ў нас у ліпені 41-го года прымаецца рашэнне пра тое, што жыхары яўрэйскай нацыянальнасці могуць змяшчацца толькі ў пэўнай частцы горада. Гэта тая тэрыторыя, якая зараз знаходзіцца ў раёне так званага клуба металістаў. Гэта вуліца Кірова, гэта вуліца Камсамольская, Энгельса, вось на гэтай частцы горада, таму што моста, кіраўскага моста, былога дзвінскага моста па стане на пачатак акупацыі ўжо не было. Дакладней, ён быў, але не функцыянаваў, таму што адно з перакрыццяў было разбурана, і ў выніку ад моста засталіся толькі руіны. Ну, немцы прымаюць рашэнне перасялення яўрэяў, гэта ўсё робіцца як мага хутчэй. У выніку пераправы праз Дзвіну значныя дакладныя лічбы тут цяжка сказаць, але частка яўрэйскага насельніцтва загінула. Больш таго, калі ўжо ў канцы 41-го года прымалася рашэнне пра ліквідацыю яўрэйскага гета, усе насельнікі віцебскага гета, яны таксама, абсалютная большасць, яны былі расстраляны ці дагэтуль у тым жа Ілаўскім, Тулаўскім рве, дзе на сённяшні дзень стаіць памятны знак, дзе лакалізаваць гэтае пахаванне па сутнасці немагчыма, таму што ёсць сведчанні пра тое, што калі немцы ўжо зразумелі, што чырвоная армія набліжаецца да горада, прымаліся меры, каб скрыць і схаваць вось гэтае злачынства. Таму выяўлены факты, калі расстраляных там выкопвалі і спальвалі. Па сутнасці мы маем месца масавага знішчэння, але пры гэтым мы не маем рэшткаў тых людзей, якія там загінулі. І ніякіх дакументальных пацверджанняў. У нас ёсць толькі памятны знак, які стаіць на мяжы якраз горада Віцебска і Віцебскага раёна, ў раёне Тула. І вельмі сумная старонка нашай гісторыі, але на вялікі жаль, што ёсць. Вераніка ўжо пачала казаць пра тое, што на тэрыторыі Віцебска былі канцэнтрацыйныя лагеры, і гета. Дзе яны у нас змяшаліся ў горадзе? Колькі іх было? Я думаю, што не ўсе ведаюць, таму што 5-й полк, напрыклад, на слыху, але гэта ж не адзіны лагер, так? Усяго было 5, улічваючы гета. Так, 5-й полк самы, напэўна, вядомы, так. Потым быў яшчэ адзін лагер на сучаснай вуліцы праспекце Фрунзе, так, на месцы былой люстэркавай фабрыкі. Мы так, калі акрэслім межы, гэта прыкладна раён дыягнастычнага цэнтра зараз сучаснага, так? Гэта ўвогуле раён амфітэатра, можна сказаць. А можна і туды.
часцей за ўсё, калі мы арыентуемся на сучасны будынак музея гісторыі прыватнага калекцыянавання і вялікую трубу, якая там калісьці стаяла, вялікі комін, вось гэтай рэшткаў прамысловай вытворчасці, якая адбывалася, звязана з будынкам электрастанцыі. Таму, па сутнасці, вось гэта працоўны лагер, які функцыянаваў у горадзе Віцебску. Хаця, канешне, самы знакаміты гэта, безумоўна, славуты 5-й полк, шталах 313, які сфармаваўся. Колькі там людзей загінула, прыкладна колькасць? Самыя розныя падлікі, але, ў прынцыпе, вельмі часта гучыць лічба ледзь не пад 100 000 чалавек. Ну, трэба ўлічваць, зноў ж такі, як і ўсе нашы канцэнтрацыйныя лагеры, што там не абавязкова знішчалася мясцовае насельніцтва. Гэта лагер для ваеннапалонных. Гэта савецкія ваеннапалонныя, якія трымаліся ў жудасных умовах, і многія з іх проста гінулі з-за адсутнасці ежы, таму што неаднаразова прыходзілася яшчэ ў дзяцінстве, нават і ў юнацтве чуць успаміны удзельнікаў гэтых падзей, таму што і моя нават першая настаўніца ў школе, яна прайшла праз 5-й полк, і даводзілася чуць іншых сведкаў, прычым часам гісторыі былі, можна сказаць, і трагічныя, але з другога боку камусьці там пашчасціла нават збегчы. Быў прыклад, калі юнак, ну як юнак, чалавек ужо чырвонаармеец, але выглядаў ён вельмі молад. Не на свой узрост. І вось адзін з удзельнікаў гэтых падзей, адзін з вязняў 5-го палка прыгадваў, як па сутнасці немцы прагналі яго выпадкова. Таму што хлопчукі мясцовыя ў першыя дні вайны, калі нашых ваеннапалонных ніхто не карміў, іх проста прыносілі ежу і падкармлівалі іх, давалі магчымасць выжыць хоць штосьці, атрымаць ежу. І вось гэты хлопец, улічваючы тое, што ад вопраткі на яго мала што ўжо засталося, што нагадвала ў ім чырвонаармейца, ён спрабаваў ноччу збегчы. Але раптоўна яго злавіў немец. Прычым немец аказаўся вялікі і дужы, але немец успрыняў яго не як таго, хто бяжыць з лагера, а ён прыняў яго за мясцовага юнака, які прынёс ежу. Таму ён яго павярнуў у адваротны бок. Ну, гэта сам, дарэчы, гэты дзядзька распавядаў. Шчаслівы выпадак. Шчаслівы выпадак, ён прыклаўся як мог ботам, але яму проста пашанцавала. На вялікі жаль, такіх прыкладаў яны адзінкавыя. Ну, праўда, пры гэтым ужо 5-й полк у апошні перыяд акупацыі выкарыстоўваўся і для мясцовага насельніцтва, таму частка з іх потым былі перавезены ў Крынкі, дзе яшчэ адзін лагер знаходзіўся. І вось гэта яшчэ адзін такі знакавы аб'ект рэалізацыі нямецкай палітыкі па генацыду ў адносінах да ўсяго насельніцтва Савецкага Саюза, па сутнасці. Але ў канцэнтрацыйныя лагеры, як вы сказалі, не ўсе ж траплялі, і былі віцябляне, якія маглі нават перамяшчацца па Віцебску, па правым беразе, так? Для гэтага трэба быў дазвол, а як яго можна было? На правым беразе гэта было яўрэйскае гетта. На левым можна было, так? Ну, дазвол даваўся, ну, па-першае, зноў ж такі, частка насельніцтва, якая не паспела эвакуіравацца. Яна засталася тут. У абсалютнай большасці гэта, канешне, былі тыя, хто не трапляў не патрапіў у войска. Мужчын было вельмі мала, таму што, ну, зразумела. Многія нават, хто заставаўся, яны маглі ўспрымацца як патэнцыйныя небяспека ў выніку. Ну, гэта і падпольшчыкі маглі таксама залічыць, і партызаны. Яны маглі пайсці ў партызаны, і зразумела, што гэта была дадатковая небяспека. Хаця, зноў ж такі, частка насельніцтва заставаліся тыя, хто абраў, ну, і зноў ж такі, хтосьці абраў свой лёс і пайшоў на службу да тых жа немцаў, таму што мясцовая паліцыя фарміравалася з мясцовага насельніцтва. Таму хапала проста наконт лічбаў. Мы агучвалі лічбу сёння у 180 000 чалавек. На 1 жніўня 42 года ў Віцебску налічвалася 33 000 чалавек. Ну, вось параўнанне. Пры гэтым мы потым параўнаем лічбу 118 чалавек, якія засталіся. Ну, давайте зараз і параўнаем, калі мы ўжо агучылі гэтую лічбу. Гэта такі, я думаю, вядомы факт, так, у Віцебску, што калі горад вызвалілі, то сустракалі збаўцаў сваіх толькі 118 чалавек з гэтых дзесяткаў тысяч. І сярод іх не было ніводнага яўрэя.
да? 118 толькі. А, вось так. Да. Мгм. Ну і наконт насельніцтва, якое магло перамяшчацца, да, якія мелі дакументы, пасля таго, як быў устаноўлены акупацыйны рэжым, усё насельніцтва было ўлічана і падзелена так, на пэўныя групы. Групы дзяліліся, насельніцтва дзялілася на групы з улікам іх працаздольнасці. Так? І, адпаведна, дарослыя, здаровыя людзі, а размову патрэбна весці ў асноўным пра жанчын, падлеткаў, так, паколькі яны складалі асноўную масу насельніцтва, якое засталося на акупаванай тэрыторыі. Канешне, яны выконвалі працоўную павіннасць. Ну, напрыклад, у самой Германіі дзейнічаў дэкрэт аб працы, які забараняў працу, напрыклад, да 18 гадоў. Ну, зразумела, што на акупацыйнай тэрыторыі гэта не распаўсюджвалася, і працоўная павіннасць выконвалася насельніцтвам. Ну, першапачаткова было заяўлена пра 16 гадоў, так, но зразумела, што гэтыя ўзроставыя межы, яны зніжаліся. Яшчэ ніжэй сталі. Так, і у адпаведнасці, зыходзячы з гэтага, так, тыя, хто мог выконваць працоўную павіннасць, яны ў пэўнай ступені забяспечваліся прадуктовымі карткамі. Так? Ну, а астатнія, хто не працаваў, яны, адпаведна, ні картак не атрымлівалі, так, і потым маглі, калі гэта былі беспрытульныя дзеці, да, то іх накіроўвалі і стваралі для іх дзіцячыя дамы. Гэта былі пры шпіталях пункты для пералівання крыві салдатам нямецкім. Ну, а пасля летам 43-го года, да, калі адбыўся пералом у вайне, то ўжо многіх з іх і аблавы і адпраўлялі праз перасыльныя лагеры на працу ў Германію. Так што такі падзел насельніцтва быў, і вёўся ён, адпаведна, непасрэдна мясцовай адміністрацыі, акупацыйнай адміністрацыі. Ну, а падчас вызвалення, калі вось ужо вызвалілі горад, давайце таксама агучым той момант пра заключэнне амерыканскай камісіі, якая сказала, што горад немагчыма аднавіць, так, і што яго трэба пераносіць. Вось, наколькі, дарэчы, гэта было такім сапраўдным рашэннем, што нельга аднавіць. У нас же, старая частка горада, так разумею, яна засталася. Так? Наконт нельга аднавіць, і наконт увогуле лічбаў, які агучваюцца, звычайна сапраўды кажуць 118 чалавек, але трэба ўлічваць, што з сакавіка 44-го Віцебск быў аб'яўлены крэпасцю, па сутнасці, які, прычым загадам Адольфа Гітлера, які ні ў якім разе нельга было здаваць, таму што ўсе выдатна разумелі, што гэта адзін з самых кароткіх шляхоў на Берлін. Таму Беларусь збірались, ўсё ж такі беларускі гэты балкон трэба было трымаць для немцаў, як яны разумелі. І зразумела, што вось у гэтай прыфрантавой паласе мясцоваму насельніцтву было вельмі цяжка. Як вынік, жыхарам, тыя, хто не эвакуіраваўся, тыя, хто не здолеў пакінуць горад раней, ім было лёсам наканавана як мага хутчэй адсюль ісці, таму што у нас і так мірнае насельніцтва трапляла і канцэнтрацыйныя лагеры, і немцы асабліва не былі зацікаўлены тым, каб тут шмат ашывалася тых жа, не самае лепшае слова, але вось у адносінах да іх, можа, яны так разумелі гэта. Як вынік, горад апусцеў, як вынік, прасцей было перажыць акупацыю ў сельскай мясцовасці. Там можна было і да партызанаў прарвацца, плюс у нас і партызанскія зоны існавалі, дзе немцы, асабліва вось на гэты апошні перыяд вайны, таму тое, што ў Віцебску 118 чалавек засталося, гэта ўжо вынік самых разнастайных фактараў. Плюс, на што яшчэ б хацелася звярнуць увагу, калі гаворым пра камісію Чырвонага крыжа і амерыканцаў, якія на што зараз вельмі любяць акцэнтаваць увагу экскурсаводы, сапраўды горад быў вельмі моцна разбураны. Хаця пры гэтым ёсць акалічнасць. Мы зараз гаворым пра тое, што у нас засталіся старыя кварталы, прычым засталіся як у левабярэжжа, так і ў правабярэжжа. З гэтага боку у нас
Вулиця Суворова, вулиця Ну так, Толстого, камісара Крылова, Крылова засталася палац вся. губернатора, з другого боку у нас таксама ёсць аб'екты, гэта і чырвоная, і, прабачце, савецкая армія вуліца, гэта Пакроўская. Таму старажытная архітэктура, яна захавалася, яна перажыла вайну. Праўда, трэба улічваць, што ўсе гэтыя нашы сучасныя помнікі архітэктуры пасля вайны, яны па сутнасці стаялі вялікімі каменнымі каробкамі. Дахаў не было, перакрыццяў не было, гэта былі проста аўтэнтычныя сцены, якія ў большасці дажылі да нашых дзён. І вось зараз упрыгожваюць горад Віцебск. Але на той момант эксперты лічылі, што горад можа сапраўды прасцей не падымаць з руінаў, а аднавіць у новым месцы. Ну, гэта быў такі падыход, таму што калі нават слухаць удзельнікаў тых падзей і слухаць людзей, якія жылі ў 40-х, 50-х гадах, гэта былі не самыя лепшыя умовы. Людзі яшчэ да 50-х жылі ў зямлянках, таму што банальна неабходны былі велізарныя сродкі, хаця яны ішлі, дапамога ішла з усяго Савецкага Саюза. Але ўсё роўна разбураную вайной эканоміку, разбураны жыллёвы фонд, ну, для яго аднаўлення патрабавалася значная колькасць часу, патрабаваліся хаця б нават тыя ж працоўныя. Паглядзім агульныя страты, абсалютная большасць гэтых страт, гэта тыя ж чырвонаармейцы, якія пайшлі, гэта асноўная працоўная сіла. Таму пасля вайны вельмі часта можна было бачыць карціну, калі у тых жа калгасах распахвалі зямлю жанчыны, а плугі цягнулі тыя ж самыя жанчыны, ці ўвогуле маглі кароў выкарыстоўваць. Ну, гэта ўжо шмат пра што гаворыць. Потому что, калі паглядзець на ўзрост і гады нараджэння тых, напрыклад, хто ўдзельнічаў і складаў асноўны касцяк Чырвонай арміі, да, то гэта ў асноўным тых, хто нарадзіўся з 1923 так, па 1927 гады. Адпаведна, гэтыя ўзроставыя катэгорыі і фактычна зменшыліся адносна агульнай колькасці насельніцтва Савецкага Саюза. Ну, калі мы ўжо закранулі дэмаграфічную праблему, нават самі нямецкія гісторыкі, той жа Герлах, спецыяліст у другой сусветнай вайне, ён піша, што вялікая чынная вайна і акупацыя стала дэмаграфічнай катастрофай для беларусаў. І гаворыць пра тое, што прыкладам, да, і пацверджаннем сваёй думкі ён прыводзіць факты вынішэння якраз такі дзіцячага насельніцтва ў тылавым раёне групы армій «Цэнтр». А Віцебск і сучасная Віцебская вобласць, яны якраз такі ўваходзілі, да, ў гэтую тэрытарыяльную адзінку. Вось. І па яго падліках частцы тэрыторыі сучаснай Віцебскай вобласці, Магілёўскай вобласці, вынішэння насельніцтва да 18 гадоў склала прыкладна 51%. Савецкія гісторыкі, у тым ліку, напрыклад, тая ж Охотька, якая займалася дэмаграфічнымі працэсамі, вывучэннем дэмаграфічных працэсаў у Савецкім Саюзе, яна таксама прыходзіць прыблізна да тых жа вынікаў. За гады акупацыі ў Беларусі не данарадзілася, ну, калі б вайны не было, так, прыкладна 35% насельніцтва. А чому це так, розумію, не можемо після дэмаграфічнай? Вибачайте, ми вимушені зараз перерватися криху, так? А давайте зараз поглядім афішу, які мерапрыемствы будуть у нашому городі, а потім знову вернемося до наших сумних таких сторонних історій. Витебский областной методический центр народного искусства приглашает на областную выставку-конкурс изобразительного и декоративно-прикладного искусства «Я рисую Витебск». Участники представят на суд зрителей различные изделия ручной работы и картины, посвященные Витебску и его богатому историческому наследию. Выставка работает с 9:00. Арт-центр Марка Шагала представляет выставку цветных и черно-белых литографий и ксилографий из собраний музея «Марк Шагал и художники европейского авангарда». Творчество Марка Шагала занимает особое место в истории авангардных течений XX века. Приверженность Шагала к фигуративности подразумевает свободу толкования, которая под его кистью превращается в способность делать реальность аллегорией. Экспозиция выставки разделена на два пространства. На первом этаже представлены литографии Марка Шагала, на втором – литографии художников европейского авангарда.
Пикассо, Матисса и многих других. Экспозиция дополнена обширным фотографическим и биографическим материалом. Выставка работает с 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в 2 действиях «Перебор». У каждого своя мечта, и способы ее достижения у всех разные. Джон Болонья думает только о повышении по службе, а его красавица-жена Нэнси тем временем флиртует с симпатичным соседом Филиппом Дебни. И супруга Дебни, Дороти, в долгу не останется. Начало спектакля в 19:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, а мы вяртаемся да Вялікай Айчыннай вайны. І вось у руках у мяне ёсць манаграфія нашай госці Веранікі, так, дзеці на акупаванай тэрыторыі Беларусі 41-44 год. Вось такая манаграфія. Вераніка, я думаю, што вельмі складана было працаваць над такой тэмай. Працаваць было складана, складанасці рознага характару. Па-першае, гэта асаблівасці крыніцазнаўчай базы па данай тэме, таму што архівы ніхто не вёў, скажем так, асабліва тое, што тычыцца там партызанскіх падпольнага руху, так, удзелу дзяцей у супраціве, да, руху супраціве. Па-другое, многія, адпаведна, дакументальныя сведчанні былі вывезены ці знішчаны самой мясцовай, да, акупацыйнай адміністрацыі, зразумела, па якіх прычынах. Вось, там звесткі архіўныя фрагментарныя, раскіданы па ўсёй Беларусі, на нямецкай мове, трэба было перакладаць. Вот. Но, па-другое, праблема і цяжкасць у тым, што тэма дастаткова такая складаная, няпростая, яна чапляе, да, за жывое, і пісаць было складана, скажу адразу, што непроста кнігу гэта было напісаць. Але мы яшчэ не назвалі астатнія лагеры, так? Дзяніс Валерьевич. Калі прагучала колькасць лагераў, ўсё ж такі давайте акцэнтуем яшчэ раз. Самы вядомы гэта, канешне, шталах 313, гэта славуты 5-й полк, які названы ў гонар, не ў гонар, які традыцыйна называецца ў гонар той ваеннай адзінкі, якая знаходзілася і дыслакавалася там да вайны. Адсюль назва вось гэтая 5-й полк, які, ў прынцыпе, сёння ужываецца ў адносінах да таго раёна, конца вуліцы Цітова. Другі канцэнтрацыйны лагер, які прагучаў, гэта славутая Зеркалка, люстэркавая фабрыка, працоўны лагер. Там, дарэчы, пераб'ю зноў. Як кажуць, у Віцебску шмат такіх, гэта пацвердзіце ці не, чуткі ці не, зноў-такі, што на месцы летняга амфітэатра там адбыліся зноў-такі масавыя вось гэтыя забойствы, дзе зараз знаходзіцца амфітэатр, ці не? Такой інфармацыі няма. Массовые забойствы, в прынцыпе, массовые. Забойствы маглі быць паўсюдна па ўсёй тэрыторыі. У нас штогод зямля аддае косткі тых людзей, ахвяр тых падзей. Што гэта за людзі, вельмі цяжка бывае нават лакалізаваць і сказаць, таму што тыя ж военнапалонныя ці мясцовае мірнае насельніцтва, яны могуць быць без тых элементаў, якія 52-гі пашуковы батальён, па якіх можа вызначыць, што гэта, вось, напрыклад, чырвонаармейцы. Даціроўка, хутчэй за ўсё, экспертыза адразу дасць старэйшая за 50 год, і зразумела, што найбольш верагодна гэта будуць косткі перыяду Вялікай Айчыннай вайны. Але прыкладу масавага забойства, па меншай меры, я думаю, што я не сустракаў нідзе, каб гэтае месца выкарыстоўвалася. Таму што працоўны лагер гэта ўсё ж такі лагер з іншай скіраванасцю. Гэта не лагер смерці, як 5-й полк. І лагер для военнапалонных. А наконт, дарэчы, лічбаў мы казалі пра тое, што верагодна каля 100 000 чалавек. Часцей за ўсё выкарыстоўваецца лічба 76 000, гэта з 41 па 43 гады. Але пры гэтым пасля ўжо туды пачалі і мірных жыхароў змяшчаць. Вось як вынік гэтая лічба вельмі такая умоўная і дакладная, баюсь, што мы ніколі не даведаемся. А можна я яшчэ удакладню? Абавязкова, конечно. Справа ў тым, што сапраўды вядомы 5-й полк, ён у працэсе акупацыі, да, крыху мяняў сваю, скажем так, накіраванасць. У тым сэнсе, што
калі ўзмацнілася партызанскі рух узмацніўся, так, туды змяшалі тых асоб, якія падазраваліся ў сувязях з партызанамі, так, ці непасрэдна, ну, скажем так, выконвалі там функцыі сувязных, збіральнікаў інфармацыі, зусім розныя. Вось, і з гэтага лагера частка насельніцтва, асабліва ў 44-м годзе, калі лінія фронта, да, прыблізілася і праходзіла праз Віцебскую вобласць, вывозілі на прымусовую працу ў Германію. Вось, таму вялікая колькасць насельніцтва перамяшалася, да, праз гэты лагер, і таму аднавіць і удакладніць лічбу дакладную называецца і немагчыма. Ну і потым яшчэ існавала, як вызначалі, да, палітычных ворагаў рэйха. У іх былі асаблівыя адмеціны, да, чырвоныя трохкутнікі, банды, тых падлеткаў, якія таксама падазраваліся ў сувязях з партызанамі, да, у іх была асобая назва Банденкіндер. Гэта дзеці і партызан, так, і тыя, хто мог супрацоўнічаць з партызанамі ці з падпольшчыкамі, яны таксама насілі вось гэтыя адмеціны як палітычныя ворагі рэйха. Ну, у тым ліку вось гэты лагер 5-й полк. Ну, калі працягваць усё ж такі тэму лагераў, два назвалі, плюс гетта можна разглядаць таксама як спецыфічны канцэнтрацыйны лагер, які... Там жа асноўная частка, я так разумею, жылі ўвогуле без даха над галавой, так? Іх так? проста загналі ў гэтую тэрыторыю, там было будынкі, якія часткова разбураны фрагментальна, і яны не павінны былі выходзіць за гэтую тэрыторыю, ўсё. Іх тэрыторыя жыцця была абмежавана. Ну, правда, трэба ўлічваць, што Віцебская гета існавала толькі ў 41-м годзе. У адрозненне ад іншых, якія ўсё ж такі часткова праіснавалі і больш працяглы перыяд, у перыяд вайны, таму што ў нас гэтых аб'ектаў хапала. І, дарэчы, наконт тых жа гета былі прыклады, калі на тэрыторыі таго ж Мінскага гета былі яўрэі, якія вывозіліся з тэрыторыі Заходняй Еўропы. Это азначае, што не толькі мясцовая Беларусь, мясцовае насельніцтва, там мясцовыя яўрэі ліквідаваліся. Беларусь становіцца ў тым ліку плацдармам для масавага вынішчэння па нацыянальнай прыкмеце. Но працягваючы тэму лагераў, 3 назвалі, плюс звычайна да Віцебска адносяць Крынкаўскі лагер, таму што туды перасялілі насельніцтва з 5-го палку, і там загінула каля 4000 чалавек, астатніх выратавалі войскі Чырвонай арміі, якія падчас вызвалення Віцебска адпаведна. І 5-й спецыфічны лагер — гэта так званая архієрэйская дача на беразе ракі Лучосы. Гэта лагер, які выкарыстоўваўся для... Адразу зноў такі месца, дзе гэта зараз сучаснае? Гэта левы бераг Лучосы, ну, дакладна зараз не лакалізую, трэба глядзець дакументы, але гэта месца, дзе знаходзіліся ў першую чаргу военнапалонныя савецкія афіцэры, палітработнікі і прыроўненыя да іх катэгорыі насельніцтва. Таму тыя, хто мог валодаць інфармацыяй, тыя, хто быў вельмі каштоўны, ў першую чаргу, як вось носьбіт якой-небудзь інфармацыі мог выкарыстоўвацца ў іншых мэтах адносна падчас вядзення баявых дзеянняў. Таму гэта асноўныя такія кропкі, якія існавалі на тэрыторыі Віцебска, акупаваных. Ну, яшчэ можна акцэнтаваць увагу, калі мы закранулі тэму масавага знішчэння і сітуацыі з военнапалоннымі на так званыя працоўныя рэсурсы, якія былі вывезены з тэрыторыі Беларусі, таму што насельніцтва не толькі вынішчалася. Была канкрэтная мэта, асабліва ўжо не на пачатковай стадыі, а на далейшых стадыях падчас вядзення Вялікай Адчыннай вайны, калі немцам проста не стала хапаць рэсурсаў, людскіх рэсурсаў. Калі асноўныя рэсурсы мужчыны пэўнага ўзросту былі кінуты на фронт, а каму працаваць? Як вынік, пачынаецца масавы вываз насельніцтва з тэрыторыі, у тым ліку Беларусі, для абслугоўвання, для выкарыстання іх як працоўнай сілы на тэрыторыі Германіі, на тэрыторыі іншых сумежных дзяржаў.
і з'являються так званыя астарбайтары. Ну, што тут можна акцэнтаваць увагу? Агульная лічба ў нас каля 380 тысяч. Ну, амаль 400 тысяч грамадзян Беларусі, да, якія былі выведзены на прамысловыя работы. Яшчэ раз Ну, каля памясці? 400 тысяч, якіх былі вывезены на прамысловую працу ў Германію, не толькі ў Германію, сумежныя краіны. Разам з тым, калі мы абмяркоўваем праблему прамысловай працы, тут гэтыя падзеі, гэтую палітыку працоўную трэба звязваць з падзеямі на фронце. Адназначна, таму што паражэнні нямецкай арміі на фронце, яны напрамую узмацняюць, да, і напрамую павялічваюць колькасць вывезеных з тэрыторыі Беларусі. Так? І нават пачынаючы з 42-го года цэлая канцэпцыя, палітыка мэтанакіраваная па вывазе працоўных рэсурсаў. Ну, а пасля паражэння на Курскай дузе, нават не разбіраючы ні ўзрост, стан здароўя, і калі прааналізаваць, ёсць нават ось у кнізе, якая тут на стале прысутнічае, так, вяртанне ў рабства, там ёсць дакументы, якія сведчаць аб колькасці прывезеных, так называемыя транспарты, да, у канцэнтрацыйныя лагеры. І там, пачынаючы ад гадавалых, так, і заканчваючы старымі, пажылымі, якія, ну, працаваць ніяк не маглі на рэйх. Проста агульнай масы вывозілі. Вось. Ну, а што непасрэдна Віцебскай вобласці, так, то калі паглядзець лічбы і статыстыку вывезеных, да, на прамысловую працу, то Віцебская, ну, тады Полацкая вобласць таксама існавала, яны ў лідерах па колькасці вывезеных на прамысловую працу. Каля 120 тысяч, калі глядзець існуючыя лічбы, гэта з Полацкай і Віцебскіх абласцей. А калі ўлічыць, што зноў ж такі не ўсе раёны сучаснай Віцебскай вобласці яшчэ выходзілі ў склад вось гэтых двух з 10 абласцей. Таму, ну, мы сапраўды на фоне астатніх будзем такімі сумнымі лідарамі, як па колькасці і знішчаных падчас Вялікай Адчайнай вайны, загінуўшых падчас Вялікай Адчайнай вайны. І па колькасці вёсак таксама знішчаных, спаленых таксама мы лідарства трымаем там, дзе не лідарства, хацелася. тут фронт стаяў, і тут свая спецыфіка, таму што Віцебск — гэта зона тылу групы армій «Цэнтр», у адрозненні ад тых жа заходніх тэрыторый Беларусі, якія ўвайшлі ў склад зусім іншых тэрытарыяльных адзінак. Іншых тэрытарыяльных адзінак. Дайшло да таго, што ў нас частка заходняй Брэшчыны ўвогуле па сутнасці аказалася ў складзе Трэцяга рэйха. І можна ўбачыць, калі часам у Вікіпедыі адносна тых, хто нарадзіўся ў час акупацыі ў гэтым рэгіёне, пішуць месца нараджэння Трэці рэйх. І чыста юрыдычна, ну, але ж гэта акупаваная тэрыторыя, тут свая спецыфіка. Таму такая не самая лепшая сітуацыя. Сапраўды, фронт на пэўны прамежак часу стабілізаваўся, так, на тэрыторыі Віцебскай, Магілёўскай абласцей, а па астатняй тэрыторыі Беларусі ён фактычна пракаціўся. Пачалося наступленне, праца Баграцыёна, і вельмі хутка, да, тэрыторыя Беларусі была вызвалена. Проста не паспявалі вывозіць у тых маштабах, у тых памерах, так, як, напрыклад, з усходніх рэгіёнаў Беларусі, у тым ліку Віцебскай, Полацкай абласцей. Хаця, напрыклад, Машэра ў сваіх успамінах, ён таксама звяртае ўвагу на гэтую акалічнасць. Ён піша, што тут было вельмі моцным партызанскі рух, быў падпольны рух, але калі паглядзець на карту лакалізацыі партызанскіх атрадаў, да, то, ну, напэўна, не зусім будзе правільна пра гэта гаварыць. У нас амаль не засталося часу, але вельмі хочацца скончыць гэтую праграму на нейкай пазітыўнай ноце. Таму колькі слоў пра вызваленне Віцебска. Як яно адбывалася? Канешне, гэта тэма нават Ці паспеем, я думаю, што проста гэта тэма для асобнай, так, Дзеніс? Гэта тэма для асобнай. Я думаю, перад вызваленнем Віцебска ў нас будзе магчымасць сустрэцца якраз непасрэдна перад днём горада, таму што 26 чэрвеня як асноўны пункт, ад якога трэба адштурхоўвацца, хаця зразумела, што трэба яшчэ ўлічваць тое, што сіл
Чырвонай арміі магчымасць падысці да Віцебска была яшчэ ў самым пачатку 42-го года, пасля паспяховых дзеянняў пад Масквой, калі перадавыя часці, па сутнасці, дайшлі да Цірасполя і да Лужасна. Вось ён прыклад. Але далей развіць гэты поспех не атрымалася. Таму быццам бы у Віцебска шанец быў умоўна мог быць вызвалены раней, але ресурсаў у наступаючых часцей проста не было. Таму тут тэма вельмі аб'ёмная, вельмі вялікая, якую, я думаю, зараз лепей не закранаць. Я думаю, што мы все роўна будзем вяртацца яшчэ да гэтай тэмы, таму што тут шмат пра што варта казаць і шмат якіх тэмаў. З надыходзячым святам перамогі, вось, і я думаю, што да новых сустрэч яшчэ ў гэтым месяцы і ў чэрвені мы яшчэ закранем непасрэдна гэтае пытанне Віцебску гады Вялікай Айчыннай вайны. Заставайцеся з намі, давайте паглядзім, як адбываўся кастынг з Александром Карэнванным, і потым уже будзем развітвацца. Если вас до сих пор не посещала мысль о том, а не стать ли вам телеведущим, телеведущей или ведущей на радио, или ведущим на радио, я уже все перечислил, все формы, то она посетила тех, кто сегодня к нам пришел в программу. Это рубрика «Кастинг». Мы начинаем. Когда я узнала о кастинге, а узнала я о нем, как и большинство, наверное, совершенно случайно, я подумала, а почему бы и нет? Ведь это очень хороший шанс и возможность испытать себя и узнать то, на что ты способен. Ведь человек не знает природных потенциалов своих возможностей. Я на данный момент студентка филологического факультета Витебского государственного университета имени Петра Мироновича Машерова. Учусь я на 3-м курсе. И мне бы хотелось рассказать о таком конкурсе, который у нас происходил впервые в истории университета. Это конкурс грации и красоты «Мисс Дюймовочка». Мне удалось его выиграть. И, кстати говоря, это не первый конкурс, который я выиграла подобного рода. И я бы хотела отметить то, что мне бы не удалось это без выдержки и трудолюбия, которое вложила в меня хореография. Ведь я 15 лет профессионально занимаюсь хореографией. И на данный момент я реализую себя в качестве хореографа. Я бы хотела в своих детей, в свою очередь, вложить такое же огромное трудолюбие, выносливость, которую, в свою очередь, вкладывали в меня. Из каких-то последних событий, которые происходили в нашем городе, может быть, какая-то новость о Витебске или жизни города Витебска у вас осталась в памяти? Ну, сейчас, наверное, такая самая обсуждаемая тема – это славянский базар предстоящий, потому что я имею непосредственное отношение к нему. И сейчас такие вот у нас разговоры, наверное, вот об предстоящем событии. Вы выступаете на подтанцовке у каких-то артистов, да? В том числе и я работаю еще в дирекции фестиваля. А из людей, которые в этом году приедут на славянский базар, из знаменитостей, с кем бы вам больше всего хотелось пообщаться? Я очень обрадовалась, когда узнала, что к нам приедет Михаил Галустян и Александр Ревва, потому что это очень позитивные люди, открытые, они заряжают, наверное, каким-то вот этим позитивом своим, и хочется идти за ними. Не могли бы сейчас на камеру спародировать Александра Ревву? Ну, вы знаете, совсем недавно мы вспоминали его песню, которая называется «Артур Пирожков». Да, вы Ну, могли его бы, да? сложно спародировать. Ну, Можно тогда Галустяну? Да, давайте Галустяну. Потому что у него есть такой смешной образ, и мне очень нравится его вот это выражение, когда он говорил, спорил с русскими и говорил: вот, а вы что придумали, что вы сделали, ядерное оружие сделали, химическое оружие сделали, а мы что придумали, люляшечку в лавашечку завернуть, туда-сюда шашлычок. В свое время я поступила в Новополоцкий государственный лицей. Там я окончила школу по обществоведческому направлению, но после этого я шла к своей мечте с самого детства. Я была в творчестве, я была где-то, я танцевала все время в школах, в каких-то сценках. Я все время, то есть, крутилась в этой творческой стезе. И после окончания школы я поступила в Минский государственный колледж искусств на специальность режиссура праздников. Окончила успешно и вернулась на отработку в Новополоцк, работаю в Полоцком районном центре культуры. Я методист по театральному жанру, то есть я курирую все театральные коллективы Полоцкого района.
Но и окончив колледж искусств, мне стало мало, мне хотелось еще чего-то добиваться и в творческой вот этой сфере, в культуре, но уже захотелось немножко поменять структуру, и я пошла учиться на менеджмент рекламы в Белорусский государственный университет культуры. В вашей анкете указана такая должность менеджмент рекламы или скорее специальность, да? Я обучаюсь сейчас на Вы менеджмент сейчас рекламы, связаны да. с рекламой. Вы не могли бы сейчас для нас на вот эти камеры придумать какую-то импровизационную рекламу? Давайте сейчас подумаем только лишь для чего. Чтобы у вас есть, да? Чтобы вы могли Да, отрекламировать. я вот смотрю на эти лампы, буквально на прожектора, и вот Вы сразу... хотите отрекламировать прожектор, да? Лампу. Да, отлично. Друзья, представьте, что лампа – это свет, это всегда тепло, это всегда хорошо, это всегда приятно. Идя по улице, здорово смотреть вечером, что горит свет у тебя в окне, что тебя кто-то ждет. И для радиоведущего точно так же приятно, когда ты приходишь в студию и горит, зажигается этот свет, он освещает только тебя, греет тебя, и в этом нам помогают радиолампы. У вас получилось, как, знаете, как подводка диджея. После этого должна прозвучать песня «Свет в моем окне». Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые телезрители канала «Витебск». В эфире новая рубрика «Кастинг», и я ее ведущий Никита Пшонка. А пока наши участники кастинга готовятся к своему выходу, давайте познакомимся поближе. На данный момент я учусь в Витебском государственном технологическом колледже. Я будущий программист. И несмотря на неблизкую связь моей профессии с радио или телевидением, работой моей мечты всегда была работа ведущего. О вашем кастинге я узнал по радио. И хочется вам сказать, что сразу же отправил заявку, чтобы не упустить возможности прийти и показать себя здесь. Всегда готов к новым проектам, к новым экспериментам. Активный, творческий, веселый, ответственный – это все про меня. Вы можете сейчас на камеру, вот на эту, изобразить сцену из кинофильма «Терминатор 2», спародировать «Терминатор». Терминатор. Да. Мне нужна твоя одежда. Вы знаете, порой я сам побаиваюсь, сидя здесь, насколько талантливые у меня конкуренты. Но всему свое время, ребята. Это была рубрика «Кастинг». На сегодня все. Пока. Шановні телеглядачі, надышоў час развітвацца, і мы нагадваем вам, што вывучайце гісторыю Віцебска разам з намі. Ну а глядзець нашы выпускі можна ў інтэрнэце, таму калі што-небудзь пропусцілі, ўсё можна знайсці. Так. А зараз для вас узорны аматарскі калектыў «Альтанка». Мы з вами развітваемся пакуль. Пакуль. Трубы заиграли весело с утра. На парад победы нам идти пора. Кити с орденами дедушка надел. Улыбнулся, потянулся и помолодел. Парад победы на главной площади идет. Парад победы встречает праздник весь народ. Дед мой на эсминце в дни войны служил. Смело и отважно он фашистов бил. Бой за Севастополь помнит, как сейчас. И о нем мы деда просим повторить рассказ. Парад победы на главной площади идет. Парад победы встречает праздник весь народ.